Так. Што у нас сёння? А сёння у нас працяг. Працяг чаго? Працяг зоркі Рахігархі. На чым мы спыніліся ў апошні раз? У апошні раз мы спыніліся на тым, што Аліна зняла завушніцы з пярсцёнкамі ды адправілася да сябе ў нумар замоваць касметыку, а з ёю і свае трапяткія жаночыя спадзяванні наконт генерала. І тут яны ўжо трапляюць, дакладней кажучы, трапляюць у Мінск. Вітаю. Опа, чырык. Прысеў, падняў, вітаю ўсіх. Дзякуй, што далучыліся. І мы пачынаем. Калі раніцай Буцефал пад'ехаў да цэнтра, пад ліхтаром каля ўвахода ўжо стаяла Наташа, як заўсёды з нататнікам у руках. «Прывітанне, Аліна Мікалаевна!» – бадзёра павіталася яна. «Прывітанне, даражэнькая!» – адказала Аліна, выйшла з аўтамабіля і асцярожна закрыла за сабою дзверцы. Трое адважных мужчын спалі ў салоне, як немаўляткі. «Якія ў нас навіны?» «Святочныя сукенкі і касцюмы прывезеныя», урачыста адрапартавала сакратарка. «О, дзе яны?» «У вашым кабінеце, трэба прымерыць». «Пайшлі хутчэй, пакуль хлопцы спяць». Аліна падбегла да багажніка і дастала адтуль свой заплечнік. Наташа падхапіла яго і, калі заплечнік адцягнуў ёй руку ледзьве не да зямлі, са здзіўленнем спыталася. «Ой, а што тут у вас такое цяжкае?» «Спартыўны інвентар. Гантэля», – спакойна адказала Аліна, накіроўваючыся да ўваходу. Наташа пабегла следам. «Плануеце фітнесам заняцца?» – пацікавілася яна. «Угу, пауэрліфтынгам, падкачацца крыху». «Даруйце за пытанне, а практыкаванні з гантэлямі ў нас будуць як йога для ўсяго калектыву або індывідуальна для вас?» «Індывідуальна». «Добра, я тады не буду іх уносіць у наш калектыўны графік». Аліна з Наташай падняліся наверх. Наташа адкрыла перад дырэктаркай дзверцы і абвясціла. «Вось». Пасярод кабінета на двух манекенах зіхацелі ў электрычным святле сукенкі. Адна ярка-ружовая, вышытая перлінамі і бісерам, усыпаная штучнымі кветачкамі, тонкімі філіграннымі галінкамі ды завітушкамі. Другая залатога колеру, у паетках, мядова-вінных стразах, аздобленая натуральным пер'ем паўліна. На канапке ляжалі пальчаткі, два вееры ў тон сукенак, футравыя накідкі, муфтачкі, сумачкі і дзве коробкі з туфлікамі. Аліна схапілася за сэрца. «Божачкі, Наташа! Я выбірала самае багатае!» – з гонарам паведаміла Наташа. «Хто ведае, калі мы наступны раз патрапім на баль?» Аліна падышла бліжэй і спыталася. «Ну і которая з іх чыя?» «Ваша мядовая залатая, мая ружовая. Але калі жадаеце, можна без розніцы, залатая дык залатая. Калі на балі будзе намінацыя «Міс Вырвівока», то мы яе падзелім паміж сабою. Прымерай сваю сукенку, я зараз вярнуся». Аліна схапіла заплечнік і пабегла ў касцюмерную. Там яна прыхавала свой замкавы трафей у скрыню, даверху набітую Дзед Марозаўскімі рукавіцамі і мяшкамі, паставіла зверху сінцепонавы сумёт ды адправілася назад у кабінет, дзе я чакала залатая, бляскучая як саксафон, аздобленая стразамі і пер'ямі паўліна сукенка на вялікім крыналіне. Секундачку. Одну секу. Угу. Все, працягваем. Але калі Аліна паднялася наверх, яна заспела дзіўную сцэну. У прыёмнай перад дзвярмі ў кабінет стаялі і не вырушыліся Мікіта з Арджунай. Аліна падышла бліжэй і зазірнула ўнутр. Пышная, ружовая, як сліва ў майскай кветяні, як воблака, падфарбаваная праменем узыходзячага сонца, пасярод пакоя стаяла Наташа ў сваёй бальнай сукенцы, трымаючы веер, а перад ёю на каленях Кумар, як быў з дарогі ў зімовай курцы і шарфіку. Кумар нешта гучна казаў Наташы, і чым далей, тым больш падобным на колер сукенкі рабіўся твар дзяўчыны. Аліна прыслухалася і пачула. «Твае вочы
о тонкая станам падобныя на сінія лотасы, але яны выглядаюць як пунцовыя лілеі. Са страсцю ад стрэлку сумашары ты аздабляеш маю чарнату. Няхай нізка дыяментаў зіхаціць на чашах грудзей, дзе б'ецца твае сэрца. Няхай і пояс гучыць на тваіх сцёгнах, абвяшчае загады Манматхі. Наташа зрабіла крок назад. Кумар, не паднімаючыся, на каленах паследаваў за ёю, набраў у грудзі паветра і працягнуў. Сагадай, салодкагалосая, і я афарбую свежым, бліскучым лакам твае ногі, якія пераўзыходзяць бялізною і прыгажосцю кветку з тхаламакалы, пяшчотнага гібіскуса. О, яны радуюць маё сэрца, нараджаюць шчасце на рысталішчы хахання. Кумар, што вы робіце? Зараз жа падніміцеся, сказала Наташа, запінаючыся, і паглядзела на Аліну. Аліна паціснула плячамі. Але Кумар працянуў рукі да Наташы і загаварыў грамчэй. Калі ты мовіш, твои зубы блішчаць нібы месяц і гоняць ад мяне жудасную цемру страху. Твой маладзіковы тавар цешыць мой позірк нектарам трапяткіх вуснаў. Каханая, пяшчотная норава, мне ма нагоды гневацца на мяне. Полымя жадання спапяляе мой розум. Дай пакаштаваць салодкага напою з тваіх лотасных вуснаў. Трэба гэта запісаць, можа, калі-небудзь скарыстаю. Малады індыец ухапіўся за спадніцу дзявочай сукенкі. Ай-яй, не трэба, не трэба! Ускрыкнула Наташа, шлюпнула Кумара веерам па руках і хуценька пашуршала крыналінам да вакна. Калі ты сапраўды гневаешся на мяне, о ўладальніца замцюзнай усмешкі, то бі мяне стрэламі вострых кіпцяў, абхапі ланцугом рук, кусай мяне сапраўды, рабі ўсё, што прыносіць задавальненне. Некая 50 Shades of Grey пачаліся, крыкнуў Кумар. Ты маё ўпрыгажэнне, маё жыццё, мой скарб у акіяне жыцця. Скарбу стала горача. Наташа распахнула акно, раскрыла веер і пачала з усіх сіл абмахваць ім вобласць дэкальтэ. Кумар, убачыўшы гэта, пайшоў ва-банк. Ён скінуў куртку, разматаў шарф і, распліскаючы гузікі на туніцы, папоўз у бок Наташы, гаворачы. Ускладзі на маю галаву упрыгожванне, цудоўны бутон тваіх ног, якія лечаць ад любоўнай атруты. Безалітасны, разбуральнае полымя страсці спапяляе мяне. Няхай яны пазбавяць мяне ад гэтай хваробы, што напаткала мяне. Толькі табой, тваімі поўнымі грудзьмі і крутымі сцёгнамі апанавана маё сэрца. О, чароўнае, кусай мяне безлітаснымі зубамі, з павільянамі рук прыцісні поўнымі грудзьмі і адчуй ты радасць разгневаная. Маё жыццё выходзіць праз раны ад 5 стрэл нізкага панчабаны. Бач, ты разышоўся, прашаптаў Мікіта. Гіта Гавінда, сказаў расчулены Арджуна. Што? Перапытаўся Мікіта. Гіта Гавінда, паўтарыла за Арджунай Аліна. Лірычная паэма. Яе напісаў індыйскі паэт Джаядэва ў 13 стагоддзі. Аб любоўных пакутах прыгаджуня Радхі і бога Крышны. 40 старонак пакут, 2 абзацы з'яднання. Вельмі займальная чытанка. Раю і табе, дружа. 40 старонак, ахнуў Мікіта. Ён што, на памяці яе чытае? Так. Ён жа будучы работнік культуры, а яго памяць цэпкая. А што будзе, калі ён скончыць дэкламаваць, а Наташа не спаўе яго ліянамі рук? Будзем слухаць іншыя выбітныя ўзоры індыйскага эпасу, сказала Аліна. Я, напрыклад, ніяк не збяруся прачытаць Рамаяну. Можа, папрасіць Кумара, каб паддэкламаваў? Калі ён стоміцца, я магу яму дапамагчы з пачуццем мужчынскай салідарнасці. Я ведаю на памяць Барадзіно, заявіў Мікіта. Я гляджу, вы з Кумарам змовіліся пайсці на Наташу вайною. Вы яшчэ гарматы выказіце, ды пальбу пачніце, пакуль форт не выкіне белы сцяг. Аліна паглядзела на Кумара і задумленна прамовіла. Цікава, а па-беларуску ён можа? Сымона музыку, напрыклад. Мікіта паціснуў плячамі. Хто яго знае? Учора, калі мы ўсё ў ванне, спяваў наш нацыянальны гімн. Я чуў з дзвярэй. Не ведаю, як у Наташы, але ува мне ад нацыянальнага гімна страсць не прачнулася б. Ад яго хочацца бегчы на завод, але не ў ложак.
Так што, мяркую, кумар добра разумее, што робіць, сказала Аліна. Між тым, кумар уже знаходзіўся на небяспечнай адлегласці ад Наташы. «Тваё маўчанне, стройнае, дарэмна катуе мяне!» — ускрыкнуў ён, і на яго вачах праступілі слёзы. «Твае вусны палумнеюць, як бандхука, твои гладкія шчокі гняўлівыя, колеру матхукі, твой нос сезам у кветіне, зубы белы язмін. Не пакідай мяне, не адварочвайся ад мяне, я твой жаданы, у бязмерным каханні сам наблізіўся да цябе зачараваны». Кумар падпоўз да Наташы і абняў яе за ногі. Чырвоная як рак, Наташа ускрыкнула, высвободзілася і выбегла прэч з кабінета. Кумар разрыдаўся. «Яна не любіць мяне. Лепш мне загінуць, развітацца з гэтым светам». Ён падняў вочы, убачыў адкрытае акно, ускочыў і напалову высунуўся з яго. «Куды?» — закрычала Аліна. «Хапай яго, хлопцы, з ягоныя бандхукі-матхукі, покулі праўда не пазабіваўся». Мікіта і Арджуна кінуліся да кумара. Удваёх яны ўцягнулі няшчаснага закаханага назад у кабінет. З вачэй кумара градам каціліся буйныя, як перліны на Наташыны сукенцы, слёзы. Аліна ўзяла пульверызатар для кветак і папырскала хлопца вадзічкаю. «Кумар», — сказала яна, — «супакойся, кумар, усё будзе добра». «Яна такая прыгожая», — прастагнаў кумар. «Яна як багіня, яна ніколі не пакахае мяне». Приблизно так мы с сябрамі просім сему матэматычкі. Я табе магу даслаць дакладны тэкст, можаце вывучыць, можа 8 паставіць. «Пакахае, вось убачыш», — пераканаўча заявіла Аліна. «Проста яна разгубілася тваёй шчырасці. Ты яе напалохаў. Зараз Наташы трэба падумаць. Яна падумае, а ты не плач. Лепш, ведаеш што? Завары нам усім сваю масалу. Дзе твоя электрычная каструлька? Без яе масала не атрымаецца. Калі Наташа вып'е тваёй гарбаты, то яе сэрца адразу ж растае». Арджуна дапамог кумару падняцца, і хлопцы разам адправіліся за каструлькай ды інгрэдыентамі для масалы. «Ой, які эмацыйны!» — уздыхнула Аліна. «Індыйцы ўсе такія. Прывыкай», — сказаў Мікіта. «Твой генерал, які ён не мой», — барвала сябра Аліна. «Хопіць пра гэта. Лепш, пакуль Наташа перапранаецца, закажы нам пончыкі. Зараз паб'ем гарбаткі з пончыкамі і паедзем за зоркай». «Не паедзем». «Чаму гэта?» — здзівілася Аліна. «Таму што ты 2 сутак не спала. Нікуды мы не паедзем». «Ну добра, калі ты баішся, то я зганяю адна». «Ні ўдваёх, ні адна. Ты ляжаш спаць, і пакуль не даспішся, я цябе адсюль не выпушчу. Гэта мы яшчэ паглядзім. А зараз мне трэба памерыць сукенку да балявання. Дапаможаш мне зашнураваць гарсет?» «Канешне. Адвярніся». Аліна распранулася, начапіла крыналін, а зверху сукенку. «Дзяўчынкі, што такое крыналін? Што гэта?» «Для мяне гэта гучыць быццам нейкія лекі. Таблеткі крыналіну па 3 штукі 2 разы ў дзень. Пасля яды. Пасля ежы». «Шнуруй!» — загадала яна сябру. Мікіта павярнуўся, узяўся за шнуркі і пачаў асцярожна зацягваць на Аліне гарсет. «Я вось што падумала», — сказала Аліна. «Нам трэба адвесці Арджуну ў бяспечнае месца і схаваць там. Бо калі генерал зразумее, што Арджуна мае дачыненне да знікнення дыямента, ён хлопца не пашкадуе». «Праўду кажаш», — пагадзіўся Мікіта. «Толькі дзе ж яно, тое самае бяспечнае патаемнае месца?» «Трэба падумаць. Ды шнуруй тужэй, а то гарсет з мяне зваліцца. Паедзем за камнем, хлопцаў возьмем з сабою, каб яны тут не сядзелі на лобным месцы». «Добра, я выйду на хвіліначку», — сказаў Мікіта. Ён выйшаў, а вярнуўся з кубкам гарбаты. «О, масала гатова», — абрадавалася Аліна. Яна ўзяла з рук сябра кубак і зрабіла некалькі вялікіх глыткоў. «Пачакай, якая ж гэта масала? Гэта звычайная гарбата з малаком». «Ладно, неважна. Зараз я перапранаюся, і мы едзем». «Не едзем». «Чаму?» — спыталася Аліна і пахіснулася. Мікіта падхапіў кубак і паставіў яго на стол. «Таму што табе трэба выспацца», — сказаў ён сяброўцы. «Але...»
Аліна не дагаварыла, яе вочы закрыліся. Мікіта падхапіў сяброўку і, як была, у сукенцы з пер'ямі паклаў на канапку, а зверху пяшчотна прыкрыў пледам. Затым ён узяў са стола кубак і на дыбачках выйшаў з кабінета. У прыемна яго чакала Наташа. «Ну як?» – спыталася яна. «Заснула. А ці добрае гэта снатворнае?» «Добрае», – запэўніла сакратарка. «Можна і суткі праспаць. Я сама ім карыстаюся. І бясшкоднае». «Добра. Хай спіць. Калі будуць званіць, скажы, што дырэктаркі няма на месцы. Дзе Арджуна з кумарам?» «У комнаце для гасцей. Варыць сваю масалу. Мікіта Олегович, я яго баюся». «Кумара? А, ты не бойся». Мікіта ўзяў Наташу за руку. «Пойдзем. Буду вас мірыць. Дарэчы, трэба заказаць пончыкі і нам паснедаць, і начальніца, калі прачнецца, будзе галодная, як воўк». Так, спадніца, такая, каб форма у сукенкі была. Ох ты. Цікава. Аліна прачнулася і звыкла пацягнулася за тэлефонам, але ўспомніла, што яе тэлефон разбіты. Яна пазяхнула, села на канапе ды зірнула ў вакно. На вуліцы было цёмна, так што зразумець, раніца зараз ці вечар было немагчыма. «Ці доўга я спала?» – подумала Аліна і заўважыла, што апранутая ў бальную сукенку. Авой, гэта ж трэба, заснула ў святочным уборы, хоць бы пер'е з сукенкі не абсыпалася. Трэба знайсці гадзіннік. Аліна ўстала, падышла да стала, паглядзела на апарат унутранай сувязі. На табло свяціліся лічбы 22:12. Цікава, гэта дата або час, прыкінула Аліна, але раптам апарат запілікаў. Аліна схапіла трубку, адкашлялася і сонна сказала: «Слухаю вас». З трубкі пачуўся ўзрушаны голас. «Аліна Мікалаевна, гэта Йозаф!» «Йозаф Саламонович, ноч на двары, што здарылася?» «Чаму вы тэлефануеце на офіс? Ваш мабільны цэлы дзень недаступны. Тут такая справа. Да мяне прыходзіў чалавек. Ён цікавіўся, ці не патрапляўся мне на вочы такі тавар, якім вы валодаеце». «Што за чалавек?» «Я не ведаю яго. Іншаземец, такі чарнявы, сур'ёзны». Аліна прыкрыла трубку рукой, агледзелася па баках і ціхім голасам спыталася: «Йозаф, што вы яму сказалі?» «Я сказаў, што не бачыў нічога падобнага, але ён тады сказаў, што калі раптам убачыў, то ён не пашкадуе грошай выкупіць яго, колькі б ён не каштаваў». «Алінашка Мікалаевна, падумайце над гэтым як след. Гэта вельмі, вельмі добрая прапанова. Ён нават не будзе таргавацца». «Йозаф Саламонович, ні ў якім выпадку, ні пры якіх абставінах я не прадам тое, чым валодаю. Будзе добра, калі мы з вамі проста забудзем, што такая рэч маецца ў мяне». «Але... ніякіх але. Кладу трубку. Добрай ночы». Аліна скончыла званок. Яна наліла сабе вадзічкі і пацягнулася да шнурка, на якім трымаўся гарцэт, каб хутчэй вызваліцца са сваёй прыгожай, але дужа няёмкай сукенкі. Але як толькі Аліна дакранулася да шнурка, за яе спінай пачулася: «Стой! Рукі ўгару!» Голас паказаўся ёй знаёмым. Аліна ўскінула рукі ўгару, павольна павярнулася і ўпёрлася лбом у стол пісталета. «О, Берета!» – здзівілася яна. «А вы хто? Добры вечар?» Злачынец у чорнай масцы нічога не сказаў, толькі пранізліва глядзеў на Аліну. Пасля ён павольна сцягнуў з галавы маску і кінуў яе на падлогу. «Спадар Сінг!» – вохнула Аліна. «Раз вы ўжо завіталі ў мой офіс, то праходзьце, калі ласка, і не трэба пагражаць мне зброяй, я вам нічоганькі не зараблю». Генерал апусціў пісталет і утаропіўся вачамі ў Аліну, нібыта не мог паверыць, што гэта сапраўды яна. Аліна апусціла рукі. «Як вы даведаліся, дзе я? Я ў тым сэнсе, што вы робіце ўначы са зброяй?» – спыталася яна. Я не думаў, што сустрэну тут вас. Той чалавек з паловай акуляраў, ён сказаў, што я знайду тут тое, што належыць мне». «З паловай акуляраў? Вы маеце на ўвазе з маноклем?» – перапыталася Аліна. «Так», – кіўнуў генерал, – «ювелір. Ён падрабязна апісаў тое, што я шукаю, і нават паказаў фота». «Далі бог, не ведаю, аб чым ідзе размова». «А мне здаецца, што ведаецца», – сказаў Сінг. Ён падышоў да стала, на якім ляжаў кавалак ружовага шкла.
адзін з тых, што былі ў чамадане разам з зоркай. Генерал паднёс яго да вачэй, уважліва разгледзеў, а пасля спытаўся: «Дзе дыямент?» Аліна хлопнула сябе па лбе. «Здаецца, я здагадалася. Гэта Йозаф вас сюды адправіў. Цікава, ці задорага ён прадаў інфармацыю?» «Задорага. Хопіць на новы асабняк». Аліна прысвіснула. «Йозаф Саламонович свайго не ўпускае». Яна рушыла да дзвярэй, але генерал схапіў яе за руку і прыцягнуў да сябе. «Як камень аказаўся ў вас?» — грозна спытаўся ён. «Пусціце мяне, мне балюча!» — сур'ёзна сказала Аліна. «Я нікуды не збягу. Я ў гэтай сукенцы ўздыхнуць не магу нармальна. Не то што каб бегаць». Генерал высвабадзіў руку Аліны. Яна пацёрла запясце і сказала: «Я знайшла яго ў кейсе, у сваім аўтамабілі. Я нават не магу сабе ўявіць, адкуль ён там узяўся. Я якраз збіралася аднесці гэты каменьчык у міліцыю, ведаеце, пакласці там паміж чужых пальчатак, парасончыкаў і крэдытак, і чакаць, ці не аб'явіцца ўладальнік гэтага шыкоўнага дыямента». «Хопіць шуткаваць!» — ускрыкнуў Сінг. «Чаму вы не расказалі мне...» «Расказала што?» Вочы Аліны зрабіліся круглымі ад здзіўлення. «Даруйце, калі ласка, але адкуль мне было ведаць, што вы шукаеце камень, а не прыляцелі ў мою краіну, каб захапляцца неапісальна прыгожымі зімовымі краявідамі? І, дарэчы, як вы дакажаце, што дыямент ваш? У вас ёсць паперы, важкія аргументы?» Сінг прыставіў пісталет да яе скроні. «Вось мой аргумент. Дастаткова важкі?» Аліна ўскінула рукі. «Вой, вельмі пераканаўча». «Ладно, добра. Вы хочаце, каб я вярнула вам яго?» «Шандар? Што азначае шандар?» Нейкае вельмі дзіўнае слово. Не ведаю. «Шандар, я не буду хлусіць. Я ведаю, што гэта за камень. Зорка Ракхігархі. Велізарная, неапісальная каштоўнасць. Ёй месца ў Індыі сярод іншых скарбаў вашай дзяржавы». «Вам расказаў Раджарам?» «Так. Што яшчэ ён вам паведаміў?» «Больш нічога. Што зорку доўга шукалі і што яна вельмі дарагая. Адзіная ў свеце, таму што яна ідэальная». «Ён усё няправільна разумее. Ён нават не можа сабе ўявіць...» «Тады вы патлумачце мне, як камень апынуўся ў вашых руках. І што вы робіце ў нашых мясцінах зусім адзін? Што шукаеце? Ад каго хаваецеся?» «Гэта не ваша справа. Камень у мяне, значыць, мая. І я павінна вырашыць, вярнуць яго ў пасольства Індыі з вялікімі ўшанаваннямі або аддаць простаму індыйскаму турысту, які так недалікатна пагражае мне зброяй». «Я зараз націсну на курок!» — грозна крыкнуў Сінг, аднак Аліна толькі раздражнённа закацела вочы. «Ой, дрыжу ад страху!» — сказала яна. «Калі вы мяне заб'еце, то ніколі не даведаецеся, дзе зорка. Проста таму, што камень не ў гэтым будынку, і нават не ў гэтым горадзе. І толькі я ведаю, дзе ён схаваны. Больш ніхто. Мы зараз жа туды паедзем. Толькі пасля таго, як вы раскажаце, для чаго зорка вам патрэбна», — сказала Аліна. Яна адвяла ствол пісталета ад сваёй галавы, села на канапу і схрысціла рукі на грудзях. Сінг нервова прайшоўся па кабінеце, а потым прысеў на канапу побач з Аліною. «Ну добра», — сказаў ён. «Раз вы так просіце, раскажу. Зорка не проста прыгожы каменьчык. Гэта частка высокатэхналагічнай прылады. Яна можа быць зброяй і спапяляць усё жывое. Аднак ёй можна карыстацца і на дабро. Будаваць храмы, якія прастаяць сотні тысячагоддзяў. Гэта крыніца невычэрпнай энергіі сусвету. Але нашто яна вам? Хочаце перамагчы ўсіх сваіх ворагаў і збудаваць у гонар гэтага храм? Зараз мая місія заключаецца ў тым, каб магутная зброя не патрапіла ў няправільныя рукі». «То бок вы лічыце, што толькі вашыя рукі правільныя?» «Вы нічога не ведаеце і таму нічога не разумееце. Вязіце мяне за зоркай». «Не павязу». Шандар задумаўся на хвіліну, пасля цяжка ўздыхнуў і працягнуў пісталет Аліне. «Што гэта?» — здзівілася яна. «Вазьміце яго». «На што ён мне?» «Бярыце. Можаце забіць мяне. Страляйце. Але калі яны прыйдуць, побач не будзе нікога, хто зможа выратаваць вас». «Хто яны?» — не зразумела Аліна. «Раскажу, калі зорка будзе ў мяне.
Вы нават не уяўляеце сабе, што за вами паследзе ходзіць смерць. Чаму ж не уяўляю? Аліна пакасілася на пісталет. Генерал паклаў яго на канапу. Аліна крыху падумала, а пасля вырашыла прыслухацца да свайго сэрца. Сэрца сказала: «Зрэшты, ён выратаваў цябе ад рук падкупленага табою злодзея. Здаецца, ён неблагі чалавек. А паглядзі, якія ў яго вочы». «Добра», — пагадзілася Аліна. «Паедзем. Пакіньце зброю пры сабе. Мяркую, вы лепшы стралок, чым я. І калі моя карма заключаецца ў тым, каб загінуць ад вашых рук, генерал, то я пакорна прыму яе. У мяне толькі адна просьба». «Якая?» «Дапамажыце, калі ласка, мне зняць сукенку, я сама не спраўлюся». Генерал падышоў да Аліны, зажмурыўся і асцярожна расшнураваў ёй гарсет. У Аліні па спіне пабег халадок. Яна скінула сукенку і павярнулася да генерала. Той стаяў з закрытымі вачамі. Аліна нацягнула на сябе кашулю, швэдар, джинсы і з усмешкай сказала: «Можаце адкрыць вочы, гаспадар Сінг. Едзем». «Трэба ўзяць з сабою Раджарама», — узгадаў генерал. «Яму таксама небяспечна тут заставацца». «Пайду іх пашукаю», — сказала Аліна. «Я пайду з вамі», — сказаў генерал, узяў пісталет і ўзвёў курок. Аліна і Сінг прабегліся па цёмным цэнтры, але ні Мікіты, ні Наташы, ні індыйскіх сяброў нідзе не было. Аліна накіравалася ў прыёмную, зняла трубку з тэлефона і пачала набіраць нумар. «Што вы робіце?» — жахнуўся генерал. Ці жахнуўся. Гэтае слово часта трапляецца, таму трэба паглядзець, спраўдзіць яго націск. Секунду. Жахнуўся, усё ж таки. «Што вы робіце?» Не так. «Што вы робіце?» — жахнуўся генерал. «Хачу пазваніць сакратарцы», — адказала Аліна. «Толькі не адсюль, вас могуць праслухваць». «А адкуль?» «З аўтамата, на вуліцы». Сінг узяў Аліну за руку і павёў уніз на вуліцу, дзе, прыцярушаны сняжком, дажываў свой век старэнькі і мала каму патрэбны таксафон. «У мяне карткі няма», — сказала Аліна. Генерал працягнуў ёй картку. «Божачкі, яны яшчэ прадаюцца». Аліна усунула картку ў раз'ём, набрала нумар. З трубкі раздаўся бадзёры голас. «Алло? Наташа?» — перапыталася Аліна. «О, Аліна Мікалаевна, вы прачнуліся?» «Наташа, дзе Арджуна?» У мяне. Усе ў мяне. Мы з'ехалі, каб вас не трывожыць. Нам кумар расказвае, як адзначаюць Новы год у Індыі. Прыязджайце, Аліначка Мікалаевна. У нас тут віно, салацікі, бутэрбродзікі, хурма». «Нікуды з дому не сыходзьце», — загадала Аліна, павесіла трубку ды звярнулася да генерала. «Можна ехаць, гаспадар Сінг. Арджуна ў надзейным месцы, і яго адтуль проста так не выпусцяць». Яна падвяла генерала да свайго быцфала. «Нічога сабе», — здзівіўся Сінг. «Як вы такая маленькая ўпраўляецеся з такім вялікім аўтамабілем?» «Падыходжу з ласкаю. Усе любяць ласку, генерал. І людзі, і рэчы. Сядайце, я буду за рулём». Аліна села за руль і завяла мотор. Генерал адкаваўся побач у пасажырскім крэсле. «Няхай рухавік прагрэецца», — сказала Аліна. «Раз ужо ёсць у нас хвілінка». Генерал вынуў з-за пазухі і працягнуў Аліне пакунак у святочнай паперы з елачкамі і сняжынкамі. «Вось, гэта вам». «Што гэта?» — насцеражылася Аліна. «Адкрыйце. Яно не ўзарвецца, не пырсне атрутай. Я побач з вамі, а значыць, нічога небяспечнага там няма». «Пасуньцеся бліжэй да мяне», — загадала Аліна. «Яшчэ бліжэй. Яшчэ. Адкрываю». Яна насцярожна ўскрыла паперу і ўбачыла коробку з новым тэлефонам. «Новы тэлефон!» — ускрыкнула Аліна. «Які вы мілы, генерал!» «Я зусім не мілы», — сур'ёзна сказаў Сінг. «Проста я ваш стары выпадкова разбіў і паабяцаў». Сапраўдны мужчына заўсёды трымае сваё слова. «Дзякуй, вялікі генерал. Добры калядны падарунак». «Аднак вы не паведамілі, што жадаеце атрымаць ад мяне ў якасці падарунка за Ракху». «Я яшчэ не прыдумала. Можа аказацца, што ў нас небагата часу. Значыць, скарыстаем той, што ў нас застаўся, на поўную катушку».
Алина уставила у новый телефон сим-карту, а у аудиосистему флешку. «Ну что, отправляемся?» — обвестила она и включила золотые индийские хиты. Фух. Крышечку-перепыночку. Так. Пишите, что нового. Ой, зараз я звернуся до читання. Все, я тут. Хутка за вокнамі машыны скончыліся агні горада. Буцефал ліха мчаўся прэч ад сталіцы. Ліхтары на трасе гарэлі ярка, але адразу за імі пачыналася няўтульная снежанская ноч. У паветры кружыліся мяккія белыя сняжынкі. Яны падалі на трасу і таялі, аднак па баках ад шашы у святле фар паўставалі высокія сумёты. «Снегу намяло», — радасна сказала Аліна. «Добра, што не слата. Снег заўсёды прыносіць навагодні настрой. Вам падабаецца снег, спадар Сінг?» «Вельмі нязвыкла, ўсё белае, белае, ажно слепіць вочы», — сказаў генерал, які надзеў цёмныя акуляры і ўсю дарогу не знімаў іх. «Шчыра кажучы, ніколі не бачыў столькі снегу». «Праўда? А што вам прыносіць навагодні настрой? Раскажыце мне, як вы адзначаеце Новы год?» «Мы гатуем ежу са спецыямі. Чым больш спецый, тым шчаслівей будзе год. Яшчэ мы выкідваем старую вопратку, а на Новы год купляем новую, модную, прыгожую. Калі вопратка будзе ружовага колеру або персікавага, або залатога, то Новы год прынясе ўдачу і дабрабыт. Яшчэ ў нас ёсць традыцыя наносіць на цела малюнкі хной, асаблівыя, якія прыносяць шчасце, здароўе і каханне. У некаторых штатах праходзяць спаборніцтвы, на якіх выбіраюць лепшую танцаўшчыцу, а яшчэ спаборніцтвы лучнікаў». Вельмі цікава. Ведаеце, у нас, калі наступае Новы год і гадзіннік б'е 12 разоў, трэба паспець напісаць на паперцы сваё жаданне, спаліць паперку, попел размяшаць у шампанскім і выпіць. І тады жаданне абавязкова споўніцца. А мы запускаем змеяў. Змеяў? Так, паветраных. Калі запусціць у неба змея і загадаць жаданне, то яно збудзецца. А калі патрапіш у папяровага змея палаючай стралой, гэта будзе азначаць, што Новы год надышоў. Аднойчы мы з бацькам зрабілі вялікага змея, я напісаў на ім сваё жаданне, мы пайшлі разам на поле і выпусцілі яго, і ён быў самы прыгожы, з доўгім залатым хвастом, з кутасікамі і паляцеў высока да самых аблокаў. Аліна паглядзела на генерала. Ён з захапленнем расказваў пра традыцыі сваёй краіны, і ягоныя вочы свяціліся, як у маленькага хлопчыка. «Як цікава, спадар Сінг», — сказала Аліна. «Я ўсё больш улюбляюся ў вашу краіну». Між тым снегапад мацнеў, і праз некаторы час наўкол паднялася сапраўдная завіруха. Сняжынкі, як белыя мошкі, хараводзілі перад лабавым шклом. Сумёты паабапал трасы з кожнай хвілінай падрасталі. Аліна нервавалася, але не магла павысіць хуткасць, бо наперадзе ўжо праз некалькі дзясяткаў метраў дарога гублялася сярод ярка-белай снежнай мітусні. «Ці хутка мы прыедзем?» — неспакойна спытаўся генерал. «Так, мы побач», — засяроджана сказала Аліна. «Галоўнае, не прапусціць паварот. А, вось і ён. Тут яшчэ не прайшоўся грэйдар. Будзе няпроста праехаць. Але мы пастараемся». Аліна крутнула руль. Аўтамабіль звярнуў з трасы і, прабуксоўваючы ў снезе, пачаў павольна, метр за метрам,
прабірацца скрозь заметь па лясной дарозе. Але зусім хутка Буцефал зарычэў, спыніўся і закапаўся ўсімі 4 коламі ў снежны покрыў. Чым мацней Аліна ціснула на газ, тым глыбей зарываўся ў снег аўтамабіль. Нарэшце Аліна здалася. «Прыехалі», — сказала яна. «Далей не праедзем. Захраснулі. Трэба выклікаць дапамогу». «Ці доўга мы будзем чакаць, пакуль нас вызваляць?» — пацікавіўся Сінг. «Ну, не ведаю. Можа і 10 хвілін, а можа і да раніцы. Гледзячы, ці ёсць побач трактары, ці не занятыя яны на трасе». «Да раніцы», — жахнуўся генерал. «У нас няма столькі часу. Ці далёка адсюль да месца?» «Кіламетры 2-3, калі праз лес», — прыкінула Аліна. Яна добра ведала мясцовасць. «Трэба ісці. Генерал, у нас няма ні лыжаў, ні снегаступаў, ды снегапад не сціхае. Вы не баіцеся?» Але Шандар Сінг адкрыў дверцу і выйшаў з аўтамабіля. «Шандар Сінг нічога не баіцца», — заявіў ён. «Калі мы застанемся тут, то нас замяце разам з машынай». Аліна падняла каўнер курткі, нацягнула на лоб шапку, а на рукі пальчаткі і снегам за Шандарам выбралася з Буцефала. «За мной, генерал!» — скамандавала яна, прыхапіўшы ў багажніку рыдлёўку. «Толькі ідзіце след у след, каб не згубіцца». Затым Аліна ўзяла толькі ёй вядомы накірунак, і Сінг паслухмяна паследаваў за новай знаёмай. Праз 40 хвілін, стомленыя, расчырванелыя, мокрыя ад снегу і поту, спадарожнікі дабраліся да вёскі. Але як толькі Аліна ўбачыла бабуліну хату, у яе адкрылася другое дыханне. Лезвію не бягом яна пераадолела апошнія метры, зняла клямку і увалілася ў сенцы. «Ура! Прыйшлі!» — выдохнула яна. Следам цяжка дыхаючы, увайшоў генерал. «Трэба распаліць агонь у печы», — сказала Аліна і ўвайшла ў хату. «Зараз займуся». Яна звыкла увярнула пробку ў электралічыльнік, але святло не ўключылася. «Ясна. Снегапад, абрывы лініі. Недзе ў мяне была газоўка». Аліна зазірнула за печ і дастала адтуль керасінавую лямпу, запраўленую палівам. Яна сцёрла за яе пыль рукавіцай, знайшла ў пячурцы запалкі і хутка ў лямпе затанчыў вясёлы агеньчык. «Вось, трымаю лямпу тут на ўсякі выпадак, а вось і выпадак прыключыўся», — радасна сказала Аліна і накіравалася да печы. «Зараз развядзем агонь, вып'ем гарбаты, знойдзем чым падсілкавацца. Трэба ўзяць зорку і вяртацца», — сказаў генерал. «У такі снегапад машына захраснула, няма святла». Аліна пакорпалася ў тэлефоне. «І сувязі няма, я нават дапамогу выклікаць не магу. Давядзецца чакаць, спадар Сінг, пакуль завіруха не сціхне і грэйдэр не расчысціць дарогу. Прынясіце лепш мне дровы з сенцаў». Калі печ загула і па хаце разам з цеплынёй паплыў утульны водар сасны, Аліна выцягнула з-за печку вязаныя шкарпэткі і валёнкі. «Вось, пераабуйцеся, трэба высушыць вашыя чаравікі», — сказала яна, дапамагла генералу разуцца і паставіла яго абутак на печ. «А вы?» — спытаўся Сінг. «І для мяне знойдуцца», — адказала Аліна. За печчу пад розным рыззём і праўда знайшліся яшчэ адны старыя шкарпеткі і пара валёнкаў, а ў шафаццы ля вакна кава, цукар, сухое малако і нават пачак пячэння. Печ — гарачае сэрца сялянскай хаты. Ніякая электрычная ці газавая пліта з ёй не параўнаецца. Печ не залежыць ад правадоў і трубаў. І ўсё, што трэба, каб яна прачнулася, сухія дровы і маленькая іскарка. Дроваў, генерал, у нас у лесах багата, як і торфу на балотах, і таму печ будзе мецца ў кожнай хаце, пакуль будзе жыць вёска. У чыгунку закіпела вада. Аліна згатавала каву і разліла яе па кубках. «Хадземце да стала, спадар Сінг», — запрасіла яна генерала. «Будзем грэцца. Мы тут надоўга, можа быць і на ўсю ноч». «Але хіба мы будзем начаваць у адным пакоі?» — трывожна спытаўся генерал. «Так, генерал, я, магчыма, вас здзіўлю, але мы не тое, што ў адным пакоі. Мы будзем спаць у адным ложку. Больш за тое, я вас да сябе прывяжу, каб вы нікуды не збеглі да раніцы, а то і згубіцеся ў гэтай завірусе». «Але ж гэта вялікая ганьба для жанчыны начаваць у адным пакоі з незнаёмцам». «Для каго ганьба, а для каго і шчасце?» — філасофскі прамовіла Аліна. «Тут не Індыя, генерал.
Даю вам слово, ніхто не даведаецца, што мы правялі ноч разам. Лепш распавядзіце мне, як вы вырашылі стаць ваенным. Гэта сумная гісторыя, адказаў генерал, накіраваўшы позірк за вакно. Там круцілася завіруха, замятаючы іх за ліную сляды. Якая романтика, девоньки! Некромантычна. Ой. Ой-ой-ой, секунду, я зноў згубіўся. Так. Так. Расскажите. Добра, я раскажу, калі вы жадаеце. Генерал паглядзеў на Аліну, і тая зусім нечакана убачыла ў яго вачах боль і самоту. Мой бацька быў ваенным. Ён загінуў на мяжы ад рук смертніка. Мне было 12 гадоў. Калі слёзы высохлі, я даў сабе слово, што зраблю ўсё магчымае, каб больш ні адзін блізкі мне чалавек не загінуў. Што я змагу абараніць іх ад усяго на свеце. Што ні адзін вораг не падбярэцца да іх незаўважаным. Што жыццё кожнага зласліўца абарвецца, калі ён толькі пасмее пажадаць ім смерці. І яшчэ, што ніколі ў жыцці я не буду плакаць. Ніхто і нішто не прымусіць мяне плакаць. Шандар Сінгх развучыўся плакаць. Тут генерал не вытрымаў і расплакаўся. Буйныя слёзы пакаціліся па яго прыгожым смуглым твары. Аліна ўзяла рушнік і выцерла Шандару шчокі, а потым ізноў, але слёзы каціліся з вачэй генерала бесперапынна. Аліна разгубілася. Яна ўмела даводзіць мужчын да слёз, а вось супакойваць пакуль што не навучылася. «Мне здаецца, — сказала яна, — што вы вырашылі адпомсціць усяму свету. Вы і правда думаеце, што вакол толькі адна небяспека, генерал? Што ўсё дыхае смерцю, болем і адчаем?» «Так, — сказаў генерал і, працягваючы плакаць, апусціў галаву на далоні. Для вас вакол адны ворагі, але ж гэта не можа быць праўдай. Вось, напрыклад, вы сёння выратавалі мяне, гэта высакародны, светлы ўчынак. Дабрыня перамагла». «Аднак мяне магло не аказацца побач, — запярэчыў генерал. Гэта проста шчаслівае супадзенне. Шчаслівыя супадзенні не ўваходзяць у статыстыку. Жыццё прыносіць горыч». Генерал адвярнуўся, глытаючы слёзы. «Ну, не плацьце, Шандар, а тое ворагі, якія паўсюль, убачаць вас такім бездапаможным». Генерал выцер вочы і перастаў плакаць. «Вось і добра, — абрадавалася Аліна. З'ешце печанюшку для добрага настрою і падумайце аб чым-небудзь прыемным. Напрыклад, аб тым, што дома вас чакае любімая жонка і што яна зусім не вораг, а наадварот, ваша падтрымка, ваша сонца». «У мяне няма жонкі, — строга адказаў генерал. Але чаму?» «Маё жыццё кожны дзень вісіць на валаску, — у роспачы сказаў генерал. Я не хачу, каб жанчына плакала з-за мяне. Ведаеце, калі мой бацька загінуў, мая маці вельмі пакутавала. Так пакутавала, што забылася, як размаўляць. Яна маўчыць ужо 20 гадоў. Маўчыць і плача. Нікому не пажадаю такой долі». Генерал расплакаўся з новай сілай. Аліна прысела побач, абняла яго і пачала гладзіць па галаве. «У вас добрае сэрца, генерал, і прыгожыя вочы, але ў іх столькі самоты. Усміхніцеся, я вас прашу, глядзіце, вецер суняўся. Але які снег ідзе. Ці часта ідзе снег у Нью-Дэлі? Хадземце са мною». Аліна схапіла генерала Сінгха за руку і павяла на вуліцу, дзе на змену завірусе прыйшоў густы, шыкоўны снегапад. «Трэба вымыць твар снегам і загадаць жаданне. Яно абавязкова споўніцца». Шандар паслухмяна набраў поўную жменю снегу і абцёр ім твар. Раптам Аліна загадала: «Рукі ўверх!» Шандар павярнуўся, і яму ў грудзі прыляцеў вялікі сняжок. «Што гэта?» «Абараняйцеся, генерал!» — крыкнула Аліна і запусціла ў яго чарговым снежком. Сінгх усміхнуўся і паваліў Аліну ў снег. Яны яшчэ доўга гуляліся ў сняжкі, кувыркаліся ў сумётах, а потым зляпілі вялікую снежную бабу і начапілі ёй на галаву дзіравае пластмасавае вядро, якое Аліна знайшла ў каморцы. Калі ж яны вярнуліся ў хату, Аліна пасцяліла Сінгху ложак і падаткнула коўдрачку, а сама ўладкавалася на печы,
печы, закрыла вочы і правалілася ў сон. Я прапаную на гэтым скончыць сённяшняе чытанне. У нас яшчэ засталося дастаткова матэрыялу. Так што дзякую ўсім, хто далучыўся, спадзяюся, вам было прыемна слухаць. Вось. Ну і да наступных сустрэч. Всё. Усім да пабачэння і дабранач.